У Беларусі прынятыя дадатковыя меры па абароне грамадзян пры будаўніцтве жылля. Адпаведныя дакументы падпісаў кіраўнік дзяржавы. Вось толькі некаторыя новаўвядзенні. Для районов жилой забудовы теперь установлены шэраг патрабаванняў до складу минимально необходимых объектов социальной инфраструктуры. Выпадки параллельного проектования и будаўніцтва переходят у разряд выключных и потребуют особистого дозволу президента краины. Унесены змены и у парадак долевага будаўніцтва. Зацверджана адзіная форма тыпавога дагавора стварэння аб'екта такога будаўніцтва. Цяпер ён будзе абавязкова заключацца паміж грамадзянамі і забудоўшчыкамі пры далевым будаўніцтве, як з аказаннем дзяржаўнай падтрымкі, так і пры камерцыйным. Прыцягненне сродкаў дольшчыкаў дапускаецца толькі пры ўзвядзенні аб'екта або яго часткі за кошт уласных сродкаў забудоўшчыка. Пры гэтым сума накіраваных сродкаў павінна складаць не менш за 15% ад кошту аб'екта. Прадугледжана ўзмацненне адміністрацыйнай адказнасці службовых асоб за парушэнне тэрмінаў і неналежнае выкананне работ у будаўнічай дзейнасці.